Ці было ў вас так? Да зарплаты яшчэ тыдзень, а грошай ужо няма. Хаця, здаецца, нічога асаблівага і не куплялі. Змесцівага манца з'яўляецца адлюстраваннем нашых штодзённых звычак, часам станоўчых, а часам і не вельмі. Добрая навіна, што карысныя навыкі можна выпрацаваць. Мяне клічуць Аня Ткаченка, я бухгалтар і спецыяліст па падатках. Мяне цікавяць розныя тэмы, звязаныя з грашыма. Сёння я падзялюся 5 дзейснымі рашэннямі, якія дапамогуць вам нарэшце перастаць жыць ад заробку да заробку. Без складаных табліц, інвестыцыйных тэрмінаў і эканоміі на ўсім. Пачнём. Звычка нумар 1. Ведаць, куды ідуць вашыя грошы. Першая звычка самая простая і адначасова самая ігнараваная. Гэта улік выдаткаў. Большасць людзей дакладна ведаюць, колькі яны зарабляюць, але мала хто можа сказаць, колькі і на што яны патрацілі ў мінулым месяцы. Сучасныя даследаванні ў галіне паводніцкай эканомікі паказваюць, людзі, якія пачынаюць рэгулярна весці улік, аўтаматычна марнуюць на 15-20% менш, проста таму, што бачаць, куды ідуць грошы. Звычайна мы памятаем пра буйныя выдаткі. Прадукты на выходных 200 рублёў, заправілі машыну 300, абанемент у басейн 150. Але дробязь губляецца па дарозе, і праз тыдзень вы шчыра не разумееце, куды зніклі яшчэ 200 рублёў. Кава з сабой, дробныя падпіскі, незапланаванае таксі. Напрыканцы месяца гэтыя непрыкметныя траты складаюцца ў сур'ёзныя сумы. Улік выдаткаў здымае з вас ружовыя акуляры і вяртае кантроль над рэальнасцю. Як гэта раблю я? Кожны выдатак я записываю адразу ў момант пакупкі ў нататкі ў тэлефоне. А на выходных вылучаю 20-30 хвілін, каб перанесці ўсё ў табліцу Google Sheets. Пры пераносе я звяраюся з банкаўскім дадаткам, каб нічога не забыць. Наяўнымі я амаль не карыстаюся. Дарэчы, спасылку на свой шаблон я пакінуў у апісанні пад гэтым відэа. Забірайце і карыстайцеся. Звычка нумар 2. Планаваць бюджэт на месяц. Вядзенне уліку – гэта аналіз мінулага. А вось планаванне бюджэту – гэта стварэнне вашай будучыні. Замест таго, каб у канцы месяца думаць, куды падзеліся грошы, вы на пачатку месяца вырашаеце, куды яны павінны пайсці. Гэта лагічны працяг першай звычкі. Нельга кантраляваць тое, што не вымяраеш. Параўнайце з адсочваннем сваёй масы цела. Калі не ўзважвацца рэгулярна, цяжка зразумець, ці худзееце вы, ці наадварот набіраеце кілаграмы. Ёсць розныя спосабы планавання бюджэту. Я ўжо больш за год карыстаюся папулярным метадам 50/30/20, калі ўсе грошы размяркоўваюцца на 3 катэгорыі. 50% патрэбы – гэта тое, за што вы б плацілі, нават калі б страцілі працу. Камуналка, арэнда ці крэдыт, базавыя прадукты, неабходныя лекі, транспарт. 30% жаданні. Тое, што робіць жыццё больш прыемным, але ад чаго можна адмовіцца ў крызіс. Кавярні, хобі, падарожжы, забавы, новае адзенне. І 20% – гэта зберажэнні. Гэта грошы, які вы дасылаеце сабе ў будучыню, напрыклад, назапашванні, інвестыцыі або датэрміновае пагашэнне крэдытаў. Калі хочаце даведацца пра іншыя сістэмы, паглядзіце маё асобнае відэа пра асабісты бюджэт. Звычка нумар 3. Адкладаць грошы на чорны дзень ці мець падушку фінансавай бяспекі. Калі коратка, падушка фінансавай бяспекі – гэта сума на 3-6 месяцаў вашых звычайных выдаткаў, якая ляжыць на асобным рахунку. Жыццё поўнае сюрпрызаў. Зламалася машына, тэрмінова спатрэбіўся стаматолаг, або здарылася нават часовая страта працы. Без падушкі любы крызіс вымушае вас прымаць панічныя рашэнні і лезці ў даўгі. А паніка і грошы – гэта найгоршае спалучэнне. У супрацьлегласць, наяўнасць невялікага запасу дае псіхалагічны камфорт і магчымасць прымаць узважаныя рашэнні. Правіла простае. Як толькі атрымалі заробак, адразу адкладайце, хоць бы 100 рублёў. Не атрымліваецца 100, пачніце з любой пасільнай сумы.
Каб выпрацаваць звычку, важна рэгулярнасць, а не лічба. Звычка нумар 4. Пазбягаць імпульсіўных пакупак. Сучасны маркетынг працуе бездакорна. Зніжкі, акцыі, прыгожыя вітрыны – усё створана, каб адключыць наш рацыянальны мозг і прымусіць купіць на эмоцыях. Тое ж самае і ў інтэрнэце. Гарталі стужку ў інстаграме і вось ужо аформілі заказ на рэч, пра якую праз тыдзень нават не ўспомніце. Знаёма? Каб не стаць ахвярай імпульсаў, проста пачакайце. Час – найлепшы фільтр для незапланаваных пакупак. Укараніце правіла 24 гадзін. Калі вы ўбачылі рэч, якая не была прадугледжана ў бюджэце, але вельмі захацелася яе купіць, вазьміце паўзу на адны суткі. Калі праз гэты час жаданне не знікне, а купля будзе выглядаць лагічнай, афармляйце заказ. Аднак нярэдка эмоцыі суцішаюцца, і вы разумееце, што гэтая рэч вам не патрэбная. Аднак калі пакупка сумнеўная і дарагая, лепш пачакайце больш – 2 дні. І яшчэ адзін лайфхак для пакупак у інтэрнэце. Выдаліце праграмы крамаў з тэлефона. Калі для пакупкі трэба кожны раз заходзіць праз браузер і ўводзіць паролі, узнікне здаровае трэнне і большасць імпульсіўных тратаў адпадае сама сабой. Праверана на сабе. Звычка нумар 5. Карыстацца аўтаматычнымі плацяжамі. Апошняя звычка самая простая і адначасова суперэфектыўная, а ўкараніць яе можна літаральна за хвілін 5 адразу пасля прагляду гэтага відэа. Чалавечая сіла волі – рэсурс абмежаваны. Калі кожны раз на пачатку месяца вам даводзіцца сілай прымушаць сябе адкладаць грошы або ўручную аплачваць дзесятак рахункаў, рана ці позна адбываецца збой. Матывацыя ашчаджаць знікае, а спакуса патраціць грошы з'яўляецца. Перахітрыце сабе. Наладзьце аўтааплату рэгулярных плацяжоў – камуналкі, інтэрнэту, тэлефону і, самае галоўнае, аўтаматызуйце пералік на ашчаджальны рахунак. Няхай каля 5–10% заробку аўтаматычна пераводзіцца на асобны рахунак у дзень зарплаты. Калі вы не ўбачыце гэтых грошай на асноўнай карце, у вас не будзе спакусу іх выдаткаваць. Гэта здымае неабходнасць кожны раз прымаць рашэнне. У мяне на аўтамаце нават кішэнныя для дзяцей і аплата за абеды ў сталовай. Гэта неверагодна вызваляе галаву. З чаго пачаць? Нават не спрабуйце змяніць усе фінансавыя звычкі адразу. Многія людзі хочуць укараніць усё адным махам, але гэта вельмі частая памылка. Звычайна матывацыі і сілы волі хапае максімум на некалькі тыдняў, пасля чаго чалавек стамляецца. Каб гэтага не здарылася, пачніце з аднаго невялікага кроку. Напрыклад, усталюйце праграму для ўліку выдаткаў або наладзьце адзін аўтаплацёж. У дапамогу я падрыхтавала просты прыкладны план на 8 тыдняў. Вы можаце спампаваць яго і выкарыстоўваць як гатовую пакроковую інструкцыю, або проста ўзяць за аснову для свайго ўласнага плана. Спасылку на файл я таксама пакіну ў апісанні. Праз 2 месяцы ваше стаўленне да грошай перавернецца, а праз 3–4 месяцы вашы фінансы будуць выглядаць зусім інакш, чым сёння. Не таму, што вы сталі зарабляць у 3 разы больш, а таму, што вы навучыліся кіраваць тым, што ўжо маеце. Лічбы на рахунку пачнуць упэўнена расці, а разам з імі і ваша фінансавая свабода. Напішыце, калі ласка, у каментарах, якая з пералічаных звычак здаецца вам самай складанай. Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы ў наступных відэа.